Прагні пригодаў. Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можаце глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Заўтра, 12 чэрвеня, у Вярхоўным судзе Беларусі будзе разглядацца апеляцыя на прысуд фігурантам так званага справы публіцыстаў Рэгнума. Трох аўтараў расійскага інтэрнэт-рэсурсу Рэгнум на пачатку лютага, здаецца, асудзілі на 5 гадоў пазбаўлення волі з адтэрміноўкай выканання прысуду на 3 гады. Юрія Паўлаўца, Дмітрыя Алімкіна і Сергея Шэптэнку прызналі вінаватымі ў распальванні нацыянальнай варожасці. Вось заўтра апеляцыя гэтага прысуду. Вярхоўны суд будзе вырашаць, ці пакінуць прысуд у сіле, ці, можа быць, яго змягчыць, адмяніць, накіраваць справу на разгляд па новай, гэтак далей. Што будзе, даведаемся заўтра. Сёння мы абмяркуем увогуле гэтую справу. Маімі гасцямі ў студыі з'яўляюцца старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Давайте з самого пачатку. Вось як толькі стала вядома пра затрыманне 3 чалавек, якія пішуць пад псеўданімамі на розныя расійскія інтэрнэт-рэсурсы і іх вінавацяць менавіта вось па такіх артыкулах, што распальванне варожасці на нацыянальнай глебе, плюс потым яшчэ далучылі і незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. Але вось затрымліваюць людзей за тое, што яны пішуць, выказваюць сваё меркаванне. Ваша стаўленне адразу, як вы пачулі пра гэтую сітуацыю, Андрэй? Насцярожанасць. У першую чаргу насцярожанасць, бо мы пакуль не ведалі, за што менавіта, у чым менавіта абвінавачваюць гэтых асобаў. А калі даведаліся, гэта насцярожанасць падвоеная. Бо, на мой погляд, ўсё ж такі гэтае абмежаванне свабоды выказання, да якіх прыйшла наша дзяржава, яны не былі адэкватнымі. Што падкрэслівае той факт, што артыкулы, па якія была ўзбуджана крымінальная справа, яны заставаліся ў доступе. І гэта значыць, што насамрэч не артыкулы сталі мэтай пераследу крымінальнага, а нешта іншае. Што іншае, мы можам уже тут дадумваць, але тое, што замест таго, каб закрыць, умоўна кажучы, артыкулы, закрылі іх аўтараў, гэта выклікае вялікі недавер да афіцыйнай версіі падзеяў. Ну, вось Андрэй пачаў адразу разважаць не толькі як прадстаўнік Беларускай асацыяцыі журналістаў, як і юрыст, якім ён і з'яўляецца. Паўлюк, усё ж таки, вот скажыце мне, як медыаэксперт, нават да затрымання гэтых людзей, у прынцыпе, мы ж ведалі, што з сябе уяўляе інтэрнэт-рэсурс Рэгнум у адносінах да Беларусі, якія артыкулы там з'яўляліся. Няўжо стала дзіўным, якія маюць прэтэнзіі беларускі бок да публікацыі на гэтым рэсурсе? Ну, тут хутчэй можна разважаць палітычнае меркаванне, а не з пункту гледжання працы медыа, бо так Рэгнум, Лентару і іншыя рэсурсы, дзе яны друкаваліся, мае афарбаваныя такія публікацыі па Беларусі, і даволі часта там ёсць і крытыка кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі, але вось гэтыя аўтары яшчэ, акрамя іншага, паднялі нацыянальныя пытанні, казалі пра прыватнасці, там прысутнічалі публікацыі, якія цытавалі дзяржаўныя медыа беларускія, калі расказвалі пра гэты працэс, і звярталі ўвагу на тое, што тут адмаўлялася існаванне беларускай мовы, казалі, што гэта штучная рэч, ну і гэтак далей, існаванне беларускага народа. І гэтым чынам мне падаецца, што ўсё ж такі тут гаворка можа ісці пра то, што справа гэтых аўтараў Рэгнума была зроблена для того, каб паслаць пэўны сігнал з Мінска ў Маскву.
Менавіта таму мы бачым доўгае затрыманне да суду гэтых людзей за кратамі, хаця яны ніяк не маглі відавочна паўплываць на следства. З другого боку, мы бачым, што гэтых людзей адпусцілі ў пэўны момант, і артыкулы, як от сапраўды казаў спадар Бастунец, былі даступныя, не закрытыя для беларускай аўдыторыі. То бок мы бачым гульню ў розныя стандарты, бо калі у Беларусі артыкул выклікае такія пытанні і ёсць да яго ён з'яўляецца прычынай для крымінальнай адказнасці, то нават без крымінальнай адказнасці артыкулы ў нас вельмі хутка закрываюцца. Гэтыя артыкулы не былі закрытыя. Андрей, сапраўды, вот ёсць у мяне пытанне, но вот паколькі закранули два адразу маіх прамоўцы гэтую тэму, я хочу у вас пытацца. Часам мы бачым непаваротлівасць нашай дзяржаўнай машыны менавіта ў тым, вот, каб некага закрыць, а часам яны надта шпаркія ў тым, каб закрыць. Тым не менш, сапраўды вот у дадзеным выпадку павінна так быць. Калі ёсць прэтэнзіі да пэўнага артыкула, то перш за ўсё закрываецца, здымаецца артыкул, там сайт, СМІ і гэтак далей, а потым ужо затрымліваюць людзей. Ці як, вот па працэдуры? Не, справа не ў гэтым і не ў паслядоўнасці. Справа ў тым, што калі мы будзем адштурхоўвацца, напрыклад, ад практыкі прымянення 19-го артыкула Міжнароднага пакта аб грамадзянскіх палітычных правах ці там 10-го артыкула Еўрапейскай канвенцыі, то мы пабачым, што свабода выказвання, так, яна не з'яўляецца абсалютным правам, яна можа быць абмежавана, але гэтае абмежаванне, па-першае, мусіць быць неабходнымі, яны мусяць пераследаваць законную мэту, і яны мусіць быць не адмяняць само права. Я якраз хочу закончыць. Яны мусяць не адмяняць само права і быць мінімальнымі для таго, каб гэта права абараніць. І вось калі я выбіраю, што меншае зло, умоўна кажучы, гэта блакіроўка сайта, блакіроўка пэўных артыкулаў ці блакіроўка пэўных людзей, для мяне найменшым злом, найменшым сродкам з'яўляецца ўсё ж таки блакіроўка артыкулаў. А калі абіраецца іншы варыянт, то атрымліваецца, што гаворка ідзе не пра тое, каб заблакаваць неналежную інфармацыю, а гаворка ідзе пра тое, каб, не думаю, што гаворка шла пра тое, каб заблакаваць менавіта гэтых людзей, значыць, была нейкая іншая мэта, а не тая, каб не даць распаўсюджвацца інфармацыя, якая не падабалася нашай дзяржаве. Ну, а калі гаворка ідзе пра нацыянальную бяспеку? Ну, у чым тут заключаецца нацыянальная бяспека, калі сапраўды тыя заявы, якія быццам бы распальваюць варажнечу, і тут суд вырашыў, што яны распальваюць варажнечу, але яны не былі закрытыя, але, акрамя іншага, гэта дало падставу для новай хвалі публікацый па Беларусі. У гэтых же самых выданнях і хваля была не зменшаная, а павялічаная. То бок, з пункту гледжання такой ахоўнай функцыі дзяржавы тут адбылось супрацьлеглы працэс. Іншае пытанне, што, магчыма, это разглядалася як патэнцыйны сігнал пэўным аўтарам думаць, што яны пішуць і не дазваляць сабе такога, але як бачым, аўтары пішуць па-ранейшаму, і яны не зменшылі свае нападкі на кіроўны рэжым, які ёсць у Беларусі, і змянілі сваю пазіцыю па тым, ці існуе беларускі народ і ці існуе беларуская мова. Паўлюк, я да цябе як да чалавека, які добра разбіраецца ў гэтых IT-тэхналогіях. Вот колькі разоў сказалі, вот чаму быў не заблакаваны доступ да артыкулаў. Ну вот людзі, якія, можа быць, не вельмі разумеюць, як і што працуе, скажем, вот расійскі інтэрнэт-партал Рэгнум знаходіцца ў Расіі, і рэдакцыя, і ўсе яго там серверы, і ўсё астатняе. Як беларускі бок можа заблакаваць, прычым не да ўсяго Рэгнума, а доступ да асобных матэрыялаў на старонцы гэтага інтэрнэт-партала? Ну, па-першае, паколькі гаворка ідзе не той, каб забараніць для ўсяго свету, а забараніць для Беларусі, як это рабілася, допустим, з хартай. Ну, я так разумею, што раз і адразу ўвесь Рэгнум у нас блакуецца. Можна блакаваць увесь, а можна блакаваць канкрэтны адрес. Тэхнічна магчыма рознае. Больш за тое, зараз у нас Міністэрства інфармацыі выдае загады аб блакіроўцы
пэўных аккаунтаў у сацыяльных сетках это таксама працуе. Гаворка ідзе пра тое, што на беларускай тэрыторыі пэўны рэсурс будзе недаступны. І гэта можна рабіць як дакладна, так і забараняць доступ да ўсяго рэсурсу ў залежнасці ад таго, як это зроблена. Калі разглядаць гэта з тэхнічнага боку, гэта зрабіць магчыма. Калі б гаворка ішла пра блакіроўку цэлага класа ресурсаў, такіх як месенджеры, то это іншая гісторыя. Тут гаворка ідзе пра сайт, і тут все адпрацаваная тэхналогія. Андрей, все ж таки, рэспубліканская экспертная камісія, якая аналізавала гэтыя артыкулы, прыйшла да высновы. У тэкстах пад сумнеў ставіцца суверэнітэт Беларусі, а таксама утрымліваецца зневажлівыя фразы ў адносінах да беларускага народа, яго гісторыі, мовы і культуры. У такім выпадку, пра якую наступ на свабоду слова можна казаць, што давайте будзем зневажаць беларускую мову, беларускую нацыю, а калі цябе закрануць, то ты ўжо тут свабоду слова неяк наступаеш на яе. Насамрэч, тут можна шмат аб чым размаўляць, і нават не кранаючы тэмы свабоды слова. Нават калі мы будзем вывучаць гэта экспертнае заключэнне, там ужо шмат пытанняў па яму было, ці наколькі яно было адэкватным, калі аўтар методыкі, на якую спасылаюцца эксперты, прыходзіць да супрацьлеглых высноваў, наколькі яно праводзілася ў адпаведнасці з заканадаўствам і гэтак далей, там шмат пытанняў ёсць. Але вось я бы крышку павярнуў тэму. Мы кажам, у экспертным заключэнні гаворка ідзе такая. Мы кажам, справа рэгнумаўцаў. Але, прабачце, гэта было 3 розных справы, я гэта сцвярджаю. Хоць яны ўсе былі як групавое крымінальнае злачынства, яны былі пад адной вокладкай, але гэта было 3 розныя справы. Кожны з 3 аўтараў напісаў свае артыкулы. Між сабой яны ніяк не звязваліся, і група не зразумела, чаму іх наогул аб'ядноўвалі ў адну справу. Можа, таму, што іх адзін рэдактар быў. Можа быць, таму, што адзін рэдактар, але гэта не было ў крымінальнай справе зноў-такі пацверджана, казалі, невысветленая асоба. І атрымліваецца, што адну фармулёўку, адныя абвінавачанні да ўсіх 3 аўтараў прымяняюцца, хаця іх, напрыклад, мог зневажлівыя словы пра мову ці пра дзяржаву мог напісаць адзін з іх. Але такое, як кажуць, аб'ектыўнае вмененне, яно распаўсюджваецца на ўсіх 3. Вось і колькасць такіх хібаў і падчас следства, і падчас судовага следства, менавіта гэта і выклала тую напружанасць, пра якую я казаў спачатку, якая потым падвоілася і патроілася. Так, я яшчэ раз скажу, што свабода выказвання – гэта не абсалютная свабода, яна можа быць абмежавана. Але ў першую чаргу ў такіх выпадках яна можа быць абмежавана, калі у выказваннях утрымліваюцца наўпроставыя заклікі да гвалтоўных дзеянняў, так можа быць нават і зневага пэўных асобаў. Але у меня вялікія сумневы, што гэта можна знайсці ў тых артыкулах, што ў тых артыкулах, якія сталі падставай для ўзбуджэння крымінальнай справы, утрымліваліся такія заклікі. Мы працягнем размову пасля невялічкай паўзы. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Мае госці ў студыі старшыня БАШ Андрэй Бастунец, медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Абмяркоўваем справу публіцыстаў Рэгнума, апеляцыю па якой будуць разглядаць заўтра ў Вярхоўным судзе 12 чэрвеня. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы.
Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еврорадио. Новины наша справа. Вітаем вас на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Беларусь паставіла ў Азербайджан найноўшую зброю, беларускія сістэмы залпавага агню «Полонез». Журналістам стала вядома, што яны ўжо паступілі на ўзбраенне азербайджанскіх узброеных сіл. Пра тое, што блізкі да падпісання кантракт на пастаўку ў Азербайджан беларускіх сістэм залпавага агню «Полонез» у красавіку напісала расійскае выданне «Камерсант». Адзначалася, што сделка можа разглядацца як адказ уладаў Азербайджана на пастаўку Расіі ў Арменію аператыўна-тактычнай сістэмы «Іскандер». Адносіны паміж Азербайджанам і Арменіяй застаюцца напружанымі з-за пытання Нагорнага Карабаху. 16 траўня пытанне паставак у Азербайджан полонезаў падымаў новы армянскі прэм'ер-міністр Нікол Пашынян падчас сустрэчы ў Сочы з Александром Лукашэнкам. Пашынян тады сказаў, што рэакцыя беларускага кіраўніка на яго словы была нармальнай. Кітай бязвыплатна дапаможа пабудаваць у Мінску нацыянальны футбольны стадыён. Гэта прадугледжана міжурадавым пагадненнем, якое было падпісана падчас рабочага візіту ў КНР міністра эканомікі Уладзіміра Зіноўскага. У адпаведнасці з дакументам сёлета Кітай выдаткуе на тэхніка-эканамічную дапамогу нашай краіны 800 мільёнаў юаняў. Гэта каля 125 мільёнаў долараў. Вядома, што гэтыя грошы пойдуць на падрыхтоўку і рэалізацыю некалькіх праектаў. Згаданага стадыёна ў раёне вуліцы Ванеева ў сталіцы, басейна міжнароднага стандарту ў раёне Кальварыйскай вуліцы ў Мінску, а таксама на будаўніцтва на тэрыторыі кітайска-беларускага індустрыяльнага парку «Вялікі камень». Больш інфармацыі запрашаем чытаць на нашай старонцы ў інтэрнэце euraradeo.fm. Заставайцеся на нашых хвалях. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Разам з маімі гасцямі абмяркоўваем справу публіцыстаў Рэгнума. Нагадаю, што заўтра, 12 чэрвеня, у Вярхоўным судзе будзе разглядацца апеляцыя па прысудзе тром гэтым публіцыстам. Мае сённяшнія госці — старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Всё ж таки, Андрей, может быть, атрымліваецца, што калі не свабода слова, калі там не пра наступ гаварыць, а атрымліваецца, што больш за ўсё тут ёсць нейкія такія палітычныя мэты у тых, хто распачынаў гэтую справу. Я не ведаю, якія мэты былі ў тых, хто распачынаў гэтую справу. Але я хацеў бы звярнуць увагу, можа, на іншы момант, пра які менш кажуць падчас гэтага працэсу, які тычыцца не толькі гэтага працэсу. Мы ўвесь час кажам пра свабоду выказвання, і гэта насамрэч на паверхні, але ёсць яшчэ і незалежнасць суда і магчымасць у Беларусі атрымаць прысуд, які будзе вынесены справядлівым і незалежным судом. Мы читаем лічбы, якія агучваюць старшыня Верховнага суда, і ў нас колькасць апраўдальных прысудаў 0,23% з усіх прысудаў, усе астатнія абвінавачаныя. Як мне патлумачылі у Верховным судзе, это значыцца, што ў нас вельмі добра следства працуе. Вельмі добра. Гэта значна менш, чым статыстычная памылка. У Польшы гэта ў 10 разоў больш высокі працэнт апраўдальных рашэнняў судоў. У Великабрытаніі ў 100 разоў. У іх там у Великабрытаніі ў 100 разоў горш працуе следства, чым у Беларусі. Слаб стаў пасля таго, як Шерлок Холмс зышоў у адстаўку, ўжо ўсё стала. Вось гэта вельмі значная праблема, якая тычыцца і рэгнумаўцаў, і кожнага з нас можа тычыцца. Я упэўнены, што менавіта павелічэнне якасці судовай працы магло бы зняць шмат якія пытанні
і нам не было бы што абмяркоўваць тут. Не выключана, што заўтра статыстыка памяняецца. Паколькі гаворка ідзе пра адсоткі, то нават да 1% можа падняцца. Но гэта было першай інстанцыі, а гэта ўжо апеляцыя, гэта не зменіць статыстыку. Паўлюк, у мяне пытанне да цябе як не да, можа быць, медыаэксперта ў дадзеным выпадку, а як да журналіста менавіта. Ёсць артыкул крымінальнага кодексу, ёсць прыкметы парушэння гэтага артыкула, менавіта распальванне міжнацыянальнай, рэлігійнай ці якой іншай варажнечы. Людзей бяруць за гэты артыкул. Вон ёсць артыкул за знявагу кіраўніка краіны і, выбачайце, пачобута судзілі за это. Чаму тут судзіць? Тут мы нешта пачынаем разважаць, судзіць ці не судзіць, калі нам кажуць, што артыкул парушаны. Мне здаецца, тыя ж самыя асобы, якія зараз разважаюць пра свабоду слова ў справе Рэгнума, разважалі пра свабоду слова і ў справе Пачобута. Тут нічога не памянялася. Прадстаўнікі праваахоўных органаў судебнай сістэмы беларускай проста знаходзяцца па адзін бок барыкады, а грамадзянская супольнасць у такіх пытаннях займае зусім іншую пазіцыю. Я бы звярнуў увагу, што ў нас шмат ёсць рэчаў, якія могуць абмяжоўваць свабоду журналіста. Гэта таксама вечная гісторыя з супрацоўнікамі Белсата, якія не могуць атрымаць акрэдытацыю пры Міністэрстве замежных спраў Беларусі і атрымліваюць бясконцыя штрафы. Тут гэта можна было распаўсюдзіць на шмат каго, хто піша для замежных выданняў і да той же самай справы Рэгнума. Гэта не ёсць прапанова так зрабіць. Я кажу пра тое, што у нас увогуле у дзяржавы зашмат інструментаў, якія наступаюць на горла журналісту. І неважна, журналіст выступае з тымі або іншымі поглядамі, або працуе аб'ектыўна. Важна тое, што у дзяржавы зашмат магчымасцяў, і гэтыя магчымасці падобна, што варта было бы абмежаваць. Вы прыхільнік, напэўна, парады аднаго нашага гледача, які напісаў, можа, трэба скасаваць непатрэбны артыкул крымінальнага кодекса, пусть усе бакі пішуць, што хочуць. У крымінальным кодексе і на сённяшні момант ёсць магчымасць бараніцца ад абразы. Ёсць іншыя магчымасці і ёсць сусветная практыка, якім чынам гэта все можа вырашацца. Можна дыскутаваць, што, уласна кажучы, у Беларусі варта было бы зрабіць, але это не значыць, што павінна быць поўнае бязмежжа. Але калі мы паглядзім сітуацыю ў суседніх краінах, не абавязкова заходніх, можа быць, тая ж самая Украіна ці Арменія з Азербайджанам, то мы бачым, што паўсюль свая практыка, яна розная. І, прынамсі, в Арменіі вы пабачыце розныя меркаванні на грамадскім радыё, якое фінансуецца з дзяржаўнага бюджэта. У нас жа ёсць абмежаванні, якія часам не дазваляюць і незалежным медыа выказвацца па тых або іншых пытаннях. Андрэй, вы добра казалі і як юрыст пра тыя хібы, якія ёсць у справе публіцыста Рэгнума, і як старшыня БАШ пра наступ на свабоду слова і гэтак далей. Але ўсё ж такі, мне цікава, гэта было ваше прыватнае меркаванне? У першую чаргу это маё прыватнае меркаванне. Я да таго, што БАШ з афіцыйнай заявай у падтрымку публіцыстаў Рэгнума не выступіў. БАШ выступіў з заявай аб тым, каб быў судовы працэс адкрытым над рэгнумаўцамі, і БАШ адсочыў сам гэты працэс. Але так, былі розныя меркаванні ў арганізацыі сярод сябраў праўлення арганізацыі на гэты конт. Што скрываць, тут ёсць гэтае пытанне, гэта трэба, як любое абмежаванне свабоды выказвання, гэта з аднаго боку, з іншага боку ёсць, напрыклад, барацьба за нацыянальны суверэнітэт, і гэта трэба ўзважваць і у кожнай сітуацыі глядзець, што з'яўляецца, што перавешвае ў дадзены момант. Дык вось, і я, у першую чаргу, як юрыста, магу сказаць, што, на мой погляд, тая чаша весоў, на якой была нацыянальны суверэнітэт, яна не была настолькі запоўнена, каб пераважыць чашу, дзе знаходзілася свабода выказвання.
Не буду з вами спрачацца, тым не менш, мы бачым, што адбываецца ў суседняй Украіне. Я нават зараз не пра вайну на Донбасе, а пра інфармацыйную вайну, якая вядзецца з усёй краінай Украіна. Вядома, з якім бокам. Нават падчас паслання парламенту і народу кіраўнік Беларусі казаў пра небяспеку інфармацыйнай вайны, якая вядзецца ў тым ліку і супраць Беларусі. На фоне гэтага, нават на такія нязначныя, можа быць, спробы інфармацыйных удараў, ну, як можа быць, варта рэагаваць менавіта так востра і сур'ёзна, ці не? А ведаеце, як рэагуе на гэта беларуская дзяржава? У той самы час, калі ідзе судовы працэс, крымінальная справа супраць так званая справа рэгнумаўцаў, у гэты самы час, між іншым, Беларусь заключае з Расіяй дамову аб інфармацыйнай бяспецы. Аб супрацоўніцтве ў галіне інфармацыйнай бяспецы. Гэта значыць, што замест таго, каб адбудоўвацца ў незалежнасці, бачыць, адкуль можа заходзіць пагроза, мы дамаўляемся, каб супрацьстаяць нейкай іншай пагрозе. І словы Александра Лукашенка, яны могуць мець зусім іншы сэнс, чым мы з вами зараз спрабуем туды ўкласці. Гэта супрацьстаянне вось пагрозам інфармацыйным захаду. У нас вся канцэпцыя бяспекі, нацыянальнай бяспекі Беларусі, яна пабудавана на тым, што мы з'яўляемся саюзнай дзяржавай з Расіяй, а мур нам трэба будаваць на заходняй мяжы. Вось у чым асноўная праблема і супярэчлівасць таго, што адбываецца, магчыма, і ў адной галаве. Паўлюк, вы згодныя з тым, што вот ўсё ж такі медыя такая небяспека, яна, інфармацыйная дакладней небяспека, яна існуе, але беларускія ўлады змагаюцца не з тым ворагам? Ну, мне падаецца, што на ўзроўні палітычнага кіраўніцтва не прынята ніякіх рашэнняў, якія бы абаранілі беларускую медыйную прастору ад нападаў з боку саюзніка, якім выступае Расія. З другого боку, сапраўды, як сказаў спадар Бастунец, у межах саюзнай дзяржавы ёсць нормы, і гэтыя нормы выконваюцца наконт супольнай працы. Таму тут адназначна бачна, што адзіны вораг, які знаходзіцца ў фокусе ўвагі беларускіх уладаў, знаходіцца хутчэй па заходняй мяжы. Але з выказваннем розных беларускіх чыноўнікаў мы ведаем, што збіраецца статыстыка, колькі нацыянальнага контенту прысутнічае на нашых тэлеканалах, у нашых медыях, а колькі замежнага, і зараз ставіцца пытанне пра павелічэнне нацыянальнага контенту, і гэтак далей, то бок нейкай ціхай сапай яны спрабуюць нешта мяняць, але гэта адбываецца, напэўна, ўсё ж такі не на палітычным узроўні. Вельмі ціхай сапай. Анатоль Старков піша: «Мяркую, што беларускія ўлады паступілі з імі непрадумана і паспешна, як і з дазволам змяшчэння рэстарацыі ля курапатаў. Рэгмунаўцаў трэ адпусціць на волю». Андрей, ваше меркаванне менавіта як старшыні беларускай асацыяцыі журналістаў. Заўтра, падчас разгляду апеляцыі, як варта было б паступіць суддзям Вярхоўнага суда Беларусі? Ну, я не буду казаць, як варта, бо гэта можа быць успрынята як даўленне на суд. Але з майго пункту гледжання тут не было складу крымінальнага злачынства. Ад пачатку. Не было складу крымінальнага злачынства ў справе рэгнумаўцаў. І ад пачатку гэтай справы не мусіла быць. Маглі быць іншыя захады прынятыя для абароны нацыянальнай інфармацыйнай прасторы, але не ў межах крымінальнага кодексу. Такім чынам, вы сцвярджаеце, што альбо не было, не утрымлівалася зневажленых сказаў у адносіны да беларускага народа і гэтак далей, пра што мы чыталі, альбо гэта не было крымінальным злачынствам? Я хочу падкрэсліць. Раней у артыкуле крымінальнага кодекса, па якім былі асуджаныя так званыя рэгнумаўцы, а дакладней 3 публіцысты, раней там насамрэч быў сярод
апісанне гэтага злачынства знявага нацыянальнай мовы, знявага нацыі. Гэта было знята. У артыкуле засталося вось менавіта заклікі да распальвання нацыянальнай варожасці па іншых прыкметах. Вось менавіта гэтага, менавіта распальвання варожасці я ў гэтых артыкулах не бачу. Магчыма, там былі у пэўных артыкулах была знявага беларускага народу, была знявага беларускай мовы. Але я падкрэсліваю, што гэтая прыкмета з артыкула была знята за год да таго, як была ўзбушана гэтая справа. Тым не менш, што мы маем? Вот калі раптам не прыслухаецца, але прыме да ведама меркаванне старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў наш Вярхоўны суд. І сапраўды апеляцыя будзе задаволеная. Заўтра дзень Расіі. Як это будзе выглядаць, вот такое супадзенне, як любяць казаць? Ну, магчыма, супадзеннічка, так. Усё можа быць. Магчыма, падарунак саюзніку. Я не выключаю, дарэчы, што можа пайсці такім чынам, але, на жаль, калі мы пра гэта размаўляем, мы размаўляем зноў-такі не пра прававыя пытанні. Не пра справядлівасць суда. Не пра справядлівасць суда, а мы пра палітычныя пытанні, што ўжо само па сабе вельмі характэрна. Ведаеце, вот што я яшчэ чуў, зараз нам не пішуць, но раней размова ішла пра тое, што вы б лепей думалі, як бараніць беларускіх журналістаў, белсатаўцаў, радыёрацыі і гэтак далей, і астатніх, якія там церпяць асабліва ад цывільным перапранутых міліцыянераў, а не пра гэтых прарасійскіх рэгмунаўцаў. Усё ж такі трэба рабіць такую градацыю, каго бараніць, каго не. Паўлюк. Ну, мне падаецца, што правы на свабоду слова павінны быць аднолькавыя для ўсіх. І калі мы будзем чуць толькі адзін бок, то гэта будзе скажэнне інфармацыйнай прасторы, і мы будзем прымаць неправільнае рашэнне. Гэта як у Фейсбуку ці іншых сацыяльных сетках, мы кожны ствараем свой пульхір, мы бачым тое, што кажуць, што падабаецца нам або нашым сябрам, і раптам здзіўляемся, калі выходзім на вуліцу, і там, аказваецца, людзі ходзяць з іншымі палітычнымі сімваламі, і адкуль яны бяруцца. Тая ж самая гісторыя, як ваш каментатар напісаў спадар Старкоў наконт курапатаў. Ну, для мяне было бы дзіўна размяшчаць у курапатах нейкае забаўляльнае едальнае завядзенне, але нікога не здзівіла змяшчэнне такога ж завядзення ў Брэсцкай крэпасці. Я здзіўлены, што такое ёсць, але гэта залежыць ад таго, што знаходзіцца ў нас у галаве. Гэта значыць, што пэўны быць маральныя арыентыры, яны мусяць фармавацца ў спрэчках, людзі павінны абмяркоўваць іх, а калі мы все будзем дуць у адну дуду, то, напэўна, гэта будзе не настолькі аб'ектыўна і не настолькі будзе пераконваць людзей. Андрэй, ваше апошняе слово. Спадзяюся, потым калі-небудзь. Я жартую, конечно. Я цалкам згодам з тым, што сказаў спадар Быкоўскі. Гаворка ідзе не пра абарону нават пэўных асобаў, гаворка ідзе пра абарону прынцыпа свабоды выказвання. Ну а што тычыцца абароны журналістаў незалежных, беларускамоўных журналістаў, нацыянальных журналістаў, дэмакратычных, бач, гэтым увесь час займаецца, і гэта большасць нашай працы на гэта і акцэнтавана. Такім чынам прыйшлі да высновы, што нягледзячы на палітычныя несупадзенні поглядаў з публіцыстамі Рэгнума, мы, журналісцкая супольнасць незалежных журналістаў, у тым ліку выступаем за тое, што трэба прытрымлівацца права на свабоду слова і выказванняў. Ну, у всякім разе, думаю, выступоўцы сённяшнія гэтага было бы прытрымліваюцца. дзіўна, каб журналісты змагаліся супраць свабоды слова. На гэтым мы скончым, а чым скончыцца разгляд апеляцыі, даведаемся заўтра, 12 чэрвеня, у Вярхоўным судзе. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук, мае сённяшнія госці, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM.
Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік «Астра 4А». Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еврорадио. Час ведаць, што адбываецца.